Вядомы жарт. У Беларусі нарадзілася больш прэзідэнтаў Ізраіля, чым прэзідэнтаў Беларусі. Але ці ведалі вы, што першы прэзідэнт Гаваяў таксама беларус? Мікалай Судзілоўскі паходзіў з магілёўскай шляхты, але не гэта яго галоўнае дасягненне. За 79 гадоў ён пажыў у 14 краінах, ведаў 10 моў, адкрыў некалькі астравоў і дасягнуў значных поспехаў у медыцыне. Супербеларус і першы прэзідэнт Гаваяў Мікалай Судзілоўскі. Пачалася гісторыя ў Магілёве 15 снежня 1850 года. Мікалай нарадзіўся ў сям'і судовага чыноўніка, які быў да таго ж збяднелым шляхціцам. З гімназічных гадоў Мікалай паказваў вялікія здольнасці, але атрымаць вышэйшую адукацыю змог толькі ў 27 гадоў у Бухарэсце, у медычнай акадэміі. Паміж гэтымі кропкамі на маршруце прыгодаў знайшлося месца Пецярбургу, Кіеву, Саратаву і нават Лондану. Нідзе Судзілоўскі не мог затрымацца надоўга, бо яго высочвалі царскія жандары. Мікалай быў зацяты рэвалюцыянер і практыкаваў хаджэнне ў народ, займаўся палітычнай асветай і прапагандай. Урэшце ён быў вымушаны эміграваць з расійскай імперыі назаўсёды. За мяжой рызыкі для жыцця былі меншыя, аднак і там за Судзілоўскім сачылі, так што давялося ўзяць псеўданім Нікалас Русель, што значыць «рускі». У Еўропе Судзілоўскі сустракаўся з Марксам і Энгельсам, выступалі на адным мітынгу, нелегальна пастаўляў зброю балгарскім рэвалюцыянерам і нават хадзілі чуткі, што планаваў забіць Аляксандра II. Так ці не, але Судзілоўскага апярэдзіў іншы беларус, Ігнат Грынявіцкі. Так і жыў наш герой, спалучаючы медыцынскую практыку, навуковыя даследаванні і барацьбу за сацыяльную справядлівасць. Да 1887 года, пакуль не атрымаў ад брата грамадзяніна ЗША запрашэнне прыехаць. Мікалай пагадзіўся і неўзабаве стаў самым папулярным доктарам у Сан-Францыска. 1892 год. На параход да Гавайскіх астравоў уладкоўваецца судовым урачом Нікалас Русель. Новая зямля ўразіла беларуса, які, здавалася б, ужо многае паспеў пабачыць. На зямным шары наўрад ці знойдзецца іншы такі блаславённы куток, як Гавайскія астравы, піша Судзілоўскі. Ён застаўся на Гаваях і на пачатку жыў сярод іншых эмігрантаў. Іх было шмат – амерыканцы, англічане, французы, немцы. Судзілоўскі пасяліўся ў рускай калоніі на востраве Оаху, але неўзабаве захацеў самоты і цішыні, таму пераехаў на востраў Гаваі, дзе арандаваў 60 гектараў зямлі каля затухлага вулкана. Тут ён пабудаваў дом і вырошчваў каву, бананы, ананасы, апельсіны. Здавалася б, вось яно, вяртанне ў згублены рай, цішыня, праца і акіян. Але Судзілоўскі тут знайшоў прыгоду. Ён быў абураны, што амерыканцы эксплуатуюць карэннае насельніцтва, стаў агітаваць канакаў, так зваўся гэты народ, на барацьбу з прыгнятальнікамі. Абарыгены называлі яго Куака Лукіні, рускі доктар. Для гавайцаў ён быў як Багушевіч для беларусаў, тлумачыў каштоўнасць свабоды, культуры і дапамагаў у судовых і гаспадарчых справах. І, вядома ж, лячыў. Амерыканцы вырашылі зрабіць з каралеўства Гаваі рэспубліку, каб далучыць да штатаў, вядома. Пачалася перадвыбарчая кампанія, і барацьба праходзіла, як заўжды, паміж рэспубліканцамі і дэмакратамі. Тут і выйшаў на палітычную арэну наш герой, Куака Лукіні, ці доктар Русель. Ён стварыў нацыянальную партыю Гаваяў, партыю незалежных, якая таксама ўключылася ў гонку за ўладу. У 1901 годзе адбыліся выбары. Судзілоўскі меў шалёную папулярнасць і павагу, так што прэзідэнтам першага рэспубліканскага сената Гавайскіх астравоў стаў ён. Прэзідэнт правёў некалькі рэформаў, якія палепшылі становішча канакаў. Планаваў адмяніць смяротнае пакаранне, увесці бясплатную адукацыю і адкрыць кансерваторыю. Але на ўсё не хапіла моцы. У штатаў былі свае інтарэсы, а ў Гаваяў не было нават свайго войска, толькі атрад міліцыі. Судзілоўскі пратрымаўся год і падаў у адстаўку. Канакі, безумоўна, любілі рускага доктара, але не выявілі патрэбнай цвёрдасці ў барацьбе за свабоду. Апошняй кропляй стаў законапраект, які самі ж канакі і правалілі за хабар. Пасля гавайскага расчаравання жыццё Судзілоўскага, канешне, не скончылася. Ён пабываў у Японіі ў час руска-японскай вайны, дзе займаўся улюбёнай справай, праводзіў рэвалюцыйную агітацыю цяпер між параненых рускіх салдат. Ён верыў, што можна пабудаваць камунізм, але ў Расію не паехаў. Кастрычніцкая рэвалюцыя выклікала ў яго пытанні,
і запрашэнне бальшавікоў вярнуцца Судзілоўскі праігнараваў. Доктара забіла запаленне лёгкіх, падхопленае ў 79 гадоў у кітайскім горадзе Чунцын. Памёр ён 30 красавіка 1930 года. Цела, паводле ўсходняй традыцыі, спалілі. Урна з прахам нястомнага падарожніка пахаваная на японскім востраве Амакуса. Эпітафія, складзеная самім Мікалаем Судзілоўскім, сціпла паведамляе: «Сюды кінуты вандроўны жабрак».